Вітаю, сябры. Пачну свае вершаваныя чытанні з кнігі «Школа травы». Шчыра дзякую арганізатарам і сябрам журы прэміі Наталлі Арсеньевай, якія палічылі магчымым уганараваць гэтую кніжку. Верш, які даў назву «Школа травы». Увесну трава пяе, зялёны прыбой аж да ганка. Пакуль ты косіш яе, за спінай расце партызанка. Яе знішчаюць, жыве, навюткая не старая. Схаваны ў такой траве таксама не памірае. Усё пакасіў, як след, ды зноў па пояс увесну. І піша ў слупок паэт, рыфмуючы з уваскрэсну. Хто косы трымаў усе, стралялі па той мішэні. І тётухна пры касе прасекла пра ўваскрашэнне. Усё, што ў свеце люблю, знаёмае з гэтай школкай, дажджом упасці ў зямлю і ў неба узысці вясёлкай. Дарэчы, у нас дажджы, касіць дарэмныя мары. Ты кажаш, лепш пастрыжы газон, што вырас на твары. Пацягнуўшы за шпільку, выцягваеш ветер у косах. Цёплы травень, начныя купанні і мокры рушнік. Салаўіную песню ў вушу і маланку ў нябёсах. Твой заплечнік, што з ёй разам знік, і квіток на цягнік. Пацягнуўшы з-за дым, маеш восень і вогнішча з хорам, дагарэлае лісце і клёкат, і згублены клёк. За скепак бурштыну апошні світанак над морам. За крыло матылька не цягні, там адно матылёк. Ластаўкі. Ластаўкі неба цыруюць аблокамі, ластаўкі неба малююць алоўкамі, вецер лагодна, кранаючы ластыкам, правіць малюнкі аблокам і ластаўкам. Неба плыве з мехалішак у хойнікі, ластаўкі з небам гуляюць у хованкі. Сочыш уважліва, толькі дарма. За 4, за 2, за няма. З неба падаюць абрыкосы. Ветер блытае сену косы. Кот за коткай бегае крос. За барванцам б'ецца матрос. Хлопцы рыбу ловяць таптухай. Брат стрыечны ходзіць з татухай. Першакласнік разбіў мапед, але смерць пайшла на абед. Крапіва кусае за лыткі, сон глыбокі і сош неплыткія. Ты, суседцы, пайшлі ў траву, а яна не дуры галаву. Абрыкосы падаюць з неба, усё на свеце ідзе як трэба. Адчапіся. Чаму? Таму. 2 по 20 гадоў таму. Ці помніш ты волю Б? Таполяў пух на раёне, турэцкія шведры ў торбах і ціхія шэпты «Вау!», бо той, хто 10 гадоў таму запальваў на стадыёне, тамсама палены спірт купляў або прадаваў. Ці помніш філфак і першыя перакуры, паэзію бруднай красы, дацэнтаў нянавісць і жах, як помнікі несусветнай літаратуры ў рытм не траплялі, але цяклі па вушах, як папялушка з крыжыкам на карэце, да поўначы не паспела. І ўсё, адбой. Хто выжыў у 2, загінуў на зорнай 3. Фауст Патрон з ім перцам, закрыўшы сабой. Як доктар казаў, прызыўнік, здароўе раўно айчына, маючы не шануеш, а страціш капец. Не забывай, мужчына кахае вачыма. Зрок беражы, не чытай у войску, хлапец. Як кожнага дня рабілася ўсё хіровей, як самагубцы ў выры ляцелі з мастоў. І толькі воля казала: дабранач, панове, можна жыць далей. І так 25
гадоў, як дасылаў паштоўкі з Амерыкай ды Ізраілем, хто пяяў мне краёў чужых, і не кінем цябе, а той, хто кахаў вачыма, руіны чытае Брайлем. Ці помніш ты волю Б? Ці помніш ты волю Б? Самолет. Зямля памяншалася, і неба расло. Анёл гравітацыі лёг на крыло. Дыспетчерка ноч отпустила эскорт, і лішнія страхі баластам за борт. Бяссонніца ў форме прынесла напой, і ўсе, каго крыўдзіў, сядаюць з табой. У кожным кілішку пацыфік віны, і слухае тосты дэтэктар маны. Пакуль паясы вяжуць час па руках, і дзіўныя песні трымаю ў зубах, на спінцы фатэля кіно пра жыццё пытае лацінай: куды леціцё? А потым курносая ў стылі хентай, гуляючы з коскай: пакуль палятай, мы вольныя птушкі, і кратаў няма. Ты сам сабе вязень, прысуд і турма. Спявай, да каляднае зоркі ўваччу, а коскі расставіць пасля прылечу. Глядзі, як зіхцяць у касмічным віры усе яблыкі, усе залатыя шары, як ззяе прапеллер каронай святла. Глядзі, над зямлёй зорка сонца узышла. І яшчэ адзін з кніжкі «Школа травы» верш, апакаліптычны ці постапакаліптычны, называецца «Пральня». Б недалюбліваў горад, бо ў горадзе людзі. Грошы, пагоны, часам зладзейская кепка. Б папярэджваў горад, што кепска будзе. Горад не слухаў, а потым зрабілася кепска. Б падумаў, што зробіць той горад пральней. Толькі яшчэ вагаўся, як чысціць правільней, гідка мець справу з бруднай чужой бялізнай. Ды праблема з бялізнай стала вялізнай. Горад сябруе, а потым здрадзіць зненацку, прызнаецца ў каханні, выходзіць трэш, піша данос, даглядае хворага бацьку. Чорны ці белы, адразу і не разбярэш. І іншыя колеры ёсць, не менш ад 7. Цяжка з такой бялізнай, то бок з людзьмі, як іх мыць, паасобку ці ўсіх суздром. Барабан закруціўся, горад вырашыў гром. Б усё добра абдумаў і выбраў рэжым сярэдняй забруджанасці. Мыццё далікатнае. Горад крычыць: бяжым. А куды бяжым? Ногі ўжо ватныя, думкі неадэкватныя. Барабану з вадой не проста спыніцца. На панелі адсутная кнопка «Стоп». Аптыміст пераконвае: звыклая навальніца. Песіміст фармулюе тыповы потоп. Толькі ў Б на панелі сцэнар введён. 40 хвілін горад вырашыў, 40 дзён. Горад выпаў з машыны, прамоклы ўшчэнт. Аптыміст даказваў, што хэпі-энд. Горад сохне на ветры, чакае золку. Удыхае азон, сустракае святло. Зранку над пральняй Б запаліў вясёлку, знакам, што сегрэгацыі не было. І пераходзячы да навейшых тэкстаў, я як масток працягну, застануся на той жа тэме. Вы пазналі алюзіі з Багушевіча. Хай будзе верш, які напісаўся на сусветны дзень паэзіі сёлета, прысвечаны трохі Багушевічу, а трохі чамусьці разам з ім Фрыдрыху Ніцшэ. Хмаркі. Паплылі па небе хмарачкі. Адна у выглядзе чарачкі, другая у форме закускі, а трэцяя смык беларускі. На той, што ў форме кілішка, вусішчы паэта Францішка, ды могуць ператварыцца у вусішчы паэта Фрыца. Плывуць праз вясновы ранак равеснікі Фрыдрых і Франак, туды, дзе аўтар не бога не знітшыў аўтара бога, дзе горад крыўду старую
пакрыўджанай вёсцы даруе, дзе іх малых спадкаемцаў не дзеляць на рускіх і немцаў, дзе новы славіст пацее над вершам Сымона і Мацея, рука адпаведна даце выводзіць. Не пакідайце, паплылі па небе хмарачкі. Паэт усмяхнуўся з марачкі, бы хмарку у сінім канверце паслала смерць у бяссмерць. Збіраць на пляжы каменне, сляды на пяску і вадзе, няўцямнасць і разумення, што ні да чаго не вядзе, збіраць без сэнсу і рэшты, нібы рыфмаваць бурштын. Чаго ў жыцці не збярэш ты, хіба на апошні ўспамін, пра лёгкасць тваёй паклажы, пра хмар паветраны сад, збіраць, як ветер на пляжы і ў неба кідаць назад, за тых, хто паспеў найменей, і тых, хто здолелі больш. У шыбы неба найменні шпурляй, шасцірукі бомж, за ночы і дня прамення, за пекла чысцец і рай. Збірай на пляжы камення, збірай, раскідвай. Збірай. Зараз будзе верш 18+, калі выпадкова ёсць дзеткі, адскоквайце ад манітораў, заплюшчвайце вочы, закрывайце вушы. Так хочется быць чыстым лірыкам, бадзяцца з лірай пад пахай, схавацца ад грубай прозы, у пружаны ці ў рагачоў, але дастаюць паскуднікі, і крычыш: гомафобы, нахуй, згубіўшы за паўгадзіны 5000 чытачоў. Невялічкая кароткая нізачка, востра актуальная, якая называецца «Вірусныя жахалкі» у жанры жахалак. Хлопчык на вуліцу выскачыў з дома. Што там рукамі хапаў, невядома. Брудныя пальцы да рота паднёс. Вірус? Пашчасціла, звыклы панос. Дзяўчынка, выдатніца, рвецца на урок. Да школы 2 крокі, да клінікі крок, пакуль не ратуе ад трасцы вакцына. Дзяўчынка, у школу хадзі дыстанцыйна. Бабця пайшла на святочную мшу з верай, што гэтым ратуе душу. Вернік, невернік, хвароба сляпая, Господ паўсюль, дактароў не хапае. Там, за мяжой, каранцін, пандэмія. Тут камбайнёр спіртам горла прамые. Каранавірус, дзіцячыя казкі нас уратуюць, хакейныя маскі. П'яніцы ў масках ідуць пад агон. Шчасце – вагон, і здароўе – вагон. Маскі трашчаць ад экспрэсіі выразаў. Кожнаму ясна, памруць не ад вірусу. Хораша ў лесе рабіць барбекю у коле сяброў з невысокім IQ. Мроіў аб моднай кароне ахвяры. А напісалі – згарэў на пажары. Здаровым разносіў ён вірусы плёткі. Паскуднікам быў, ды шкада яго ўсё-ткі. Няхай пераможа хваробу цяжкую, хоць з ім не вітаўся і раней за рукуе. Дзяўчаты і хлопцы, жанчыны і мужчыны, не суньцеся з дома без важкай прычыны. Шануйце чужыя і ўласныя жыцці, каханых і родных сваіх беражыць. 2 вершы гуманітарнай дапамогі з блізкага культурнага замежжа 2 маіх добрых сяброў, цудоўных паэтаў, чые верлібры прачытаю зараз у сваім перакладзе, мне яны здаюцца дарэчнымі сёння. Літоўскі паэт Гінтарас Граяўскас. Будую барыкаду вакол сябе, грувашчу шафу на ложак, завальваю на бок лядоўню. Яны высылаюць парламенцёра, прадаўца піцы. Супраціў бессэнсоўны, кажа ён.
Супраціў бессэнсоўны, згаджаюся я. Ён сыходзіць як пераможца, пакідаючы піцу з крабамі. Прыходзіць паштальён. Вам заказны ліст. Распішыцеся, калі ласка. Падпісваюся. Мы абодва усміхаемся. Супраціў бессэнсоўны, кажа мне ліст. Я не спрачаюся. Ветліва пагаджаюся. Няма ніякай надзеі. Тады прыходзіць мармон. Ці ведаеш ты боскі план? Пытае мармон. Так, супраціў бессэнсоўны, кажу я. Мармон сыходзіць па сходах, мурлыкаючы сабе пад нос. Узмацняю барыкаду, затыкаю шчыліны старымі газетамі і жуйкамі. Звоняць у дзверы ізноў. За дзвярыма прадавец піцы, мармон і паштальён. Чаго там яшчэ? Пытаю я. Вы мелі рацыю, кажуць яны. Супраціў бессэнсоўны. Няма ніякай надзеі. Таму мы з табой на адным баку барыкады. І паэт рускамоўны, расійскі паэт, які жыве зараз у Чарнагорыі, яго завуць Фёдор Свароўскі, верш называецца «Калі хтосьці патрэбны». Калі хтосьці патрэбны, усе хварэюць. Пазаўчора рыхтавалі дзяржаўны пераварот, стараліся, усё спланавалі, і тут захварэлі. Кожны кажа, калі што, толькі пазвані. Чалавек набірае, а ўсе ў дэпрэсіі, з тэмпературай. Увосень ваўкі не палююць, хварэюць, акунь прастуджаны спіць. Дробная рыба худзее ды чхае. У мятлікаў усеагульная млявасць, у жукоў абыякавасць да жыцця. Уночы заходзіў Пушкін. Ведаеш, мы тут параіліся з дактарамі і вырашылі не пісаць Еўгена Анегіна. І апошні верш зноў ад мяне асабісты, сучасны верш. Не бяды, што сучасны верш такі, які ёсць, бо яго першыя чытачы перакладчыкі, і аўтар не хоча абразіць іх вершам, які нельга перакласць. Бяда, што сучасны верш такі, які ёсць, бо яго апошнія чытачы паэты, і аўтар не хоча абразіць іх вершам, які нельга напісаць.